Прыкладам таго, што не кожная працэдура санацыі заканчваецца банкрутствам, з'яўляецца Гарынскі агракамбінат. Перажыўшы працэдуру эканамічнага аздараўлення, прадпрыемства сёння ўваходзіць у сямёрку асноўных кансервавых заводаў вобласці. Праведзеная ў свой час мадэрнізацыя паспрыяла павышэнню якасці прадукцыі і пашырэнню вытворчай лінейкі. У выніку і самой прадукцыяй, і вытворчымі магчымасцямі завода зацікавіліся інвестары. И в этом году, и в предыдущие годы мы активно пользуемся привлечением инвестиций зарубежных. Это совместная деятельность с торговой маркой «Верес», наши соседи украинские. В этом году мы совместно с польским инвестором весь урожай зеленого горошка мы обеспечили посредством финансирования данного партнера. Гарынскі гарошак ужо ацанілі ў Еўрасаюзе. Паклапаціўся агракамбінат і пра беларускіх гаспадынь. Тут распрацавалі цэлы шэраг гатовай кансервацыі. Одна из основных задач – сохранить как можно больше времени нашей хозяйке и в то же время дать возможность обеспечивать качественными продуктами питания свою семью. Именно в этом направлении заточены предприятия. В этом направлении тщательно, хорошо отработана рецептура. Я с уверенностью и с гордостью могу сказать о высоком качестве наших продуктов. У рамках рабочай паездкі на прадпрыемства кіраўнік рэгіёна сустрэўся з яго працоўным калектывам. Дыялог з прадстаўнікамі ўлады для працоўных звычайна дае рэалізаваць адразу дзве магчымасці: быць пачутымі і самім пачуць. Пытанні, якія хвалявалі грамадзян, самага рознага кшталту: наяўнасці ў пасёлку Рэчыца банкаматаў і аптэк, якасці пітной вады, налічэння мацярынскага капіталу. Адно з важных пытанняў — рэалізацыя прадукцыі падсобных гаспадарак, асабліва актуальная для фермераў раёна. Те проблемы, что иногда выращивается продукция и потом есть проблемы с ее сбытом, она решаться должна в том числе вот на этом предприятии, которое с ними работает. Только надо на долгосрочной основе работать и понимать, и тем, кто выращивает эту продукцию, понимать, что цена ее не может так прыгать. Сегодня столько, завтра столько. Это рынок регулирует. И есть предложения предпринимателей польских, которые готовы сюда вкладывать средства, и немцы готовы вкладывать, и увеличивать объемы, делать модернизацию этого предприятия и в больших объемах закупать эту продукцию. Прыцягненне інвестыцый у эканоміку — адно з важнейшых сёння пытанняў, адзначыў Анатоль Ліс. У нас на сегодняшний день в области 1069 предприятий с иностранным капиталом. И прежде всего эти предприятия, они, значит, могут привлекать инвестиции на чистой основе. В этом году открылось более 40 новых предприятий с иностранным капиталом. За этот период этого года вложено более 130 миллионов долларов. Анатоль Ліс правёў і прыём грамадзян па асабістых пытаннях у райвыканкаме. Так была абмеркавана неабходнасць будаўніцтва пачатковай школы сада ў Століне. У наступным годзе будзе распрацаваны праект. У планах прыступіць да будаўніцтва ў 2021. Узнімалася падчас прыёму і пытанне газіфікацыі ў сельскай мясцовасці, работы ветэрынарнай лякарні. Вырашэнне ўсіх пытанняў Анатоль Ліс узяў на асабісты кантроль. Таццяна Будгусаім, Людміла Салзна, Аляксандр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».